Янка Купала і Якуб Колос. Дві особи, які народилися в один час, пройшли побач усе творче життя. Одні лічать їх двома половинками одного творчого місяця. Інші – одною душою, що живе в двох тілах. А третє – льодом і полум'ям білоруської літератури. Колос так казав про своє сябровство з Купалом. Ось ростуть два яблуки на одной галинце и не зрастаются. Так и мы с Янком. Кожный из нас особо, кожный особный творчий лёс. На початку своєї літературної дійності можна говорити про те, що твори Янки Купали і Якуба Колоса вони нічим подобні, вони об'єднані одною темою. Так, наприклад, у вірші Янки Купали «Серце спитай» він вельми хвалюється за льос простого люду, над якими стоять пани і їх слуги. А Якуб Колос у вірші «Уночі» вельми переживає за льос простої жінчини, яка всю ніч сидить каля колиски хворого дитяти і чекає йому ліпшого льосу. Таким чином ми бачимо, що обидва поети вже у початку своєї літературної діяльності переживають про просто білоруський народ, про простого білоруського чоловіка у вогулі, про Білорусь. Коли ви взяти один з гэтых нумаров за 23 снежня 1910 года і пагартаць старонкі гэтага нумара, тут можна сустрець і твор Янкі Купали, вірш «Серце спытай», і твор Якуба Колоса, вірш «Уночі». У іх творчасці була агульная тема, тема любові до своєї батьківщини. І поэтому Янка Купала і Якуб Колос марили об сустрічі. І ось такая першая особистая сустрэча адбылася наприкінці липня 1912 года. Янка Купала у своєму листі до Браніслава Пімахшапілы 26 липня 1912 года писав: «У суботу збираюся у стовпці до Колоса». Колос вельми узрадовався, він не чекав, що Купала так хутко до його приїде. Уже був пізній жнівінський вечір, і Якуб Колос здолів недзе роздобити кварту горелки, борстенько накерувався у хату. Коли він увійшов у хату, там горіла лямпа, і каля стола на лаві сидів вельми пригожий молодий чоловік. Цей чоловік був вельми життєрадісний, він був вельми добре апранутий. І Колоса здивили його жартовливі коричнево-жовті очі. Вони йому вельми сподобалися. Як згадував Колос, у перші хвилини зустрічі обидва поети почувалися неймовірно, більше мовчали і, можливо, з-за цього занадто налягали на горілку. Але через певний час змушеність перших хвилин одійшла. Розмова пішла байчей, кранаючися самого головного для ободвох – творчості її плену. Янка Купала у гэты час уже був відомим поетом. Ми ведаємо, що перше выступление у друку у яго адбылося 15 мая 1905 года з вершам «Мужик». А у 1908 годзе выйшаў першы зборнік Янкі Купалы «Жалейка». Праз два гады быў выдадзены зборнік «Гусляр», які таксама быў вельмі прыязна прынят чытачамі. К гэтаму часу Янка Купала з'яўляецца аўтарам «Непараўнальнага кургана». Літаральна до сустрічі з Якубом Колосом за два місяці ён закончив п'єсу «Паулінка». К 1912 году у Колоса вийшло вже некілька особних книг. Зборник оповідання, який вийшов у 1912 році. До речі, перші дві книги, вони вельми цікаві. Цікаві тому, що вийшли вони у той час, коли Колос відбував покарання у Мінському острожному замку. Новая сустрэча наших героев отбылася у початку 20-х годов у Минску. До того часу скончилася Першая сусветная война, отбылася Кастрычніцкая революция. Абодва поэты отслужили у войску, поспели ожениться. У Колоса в 20-х годах
Были опубликованы поэмы «Новая земля», «Симон Музыка», оповести «У полесской глуши», «У глубини Полесья», «На просторах життя». Купала за гэты час скончыў паэмы «Бандароўна», «Магіла льва», «Яна і я», п'есы «Тутэйшае раскіданае гняздо», напісаў больш за 80 вершаў. Хутчэй за ўсё, пачатак сяброўства трэба звязваць з 21 годам. Янка Купала ўжо 2 гады запар жыве ў Мінску стала. У 19 годзе ён пераехаў у сталіцу савецкай Беларусі. У 21 годзе ў гэты горад прыязджае і сям'я Якуба Коласа. У 20-е гады на Беларусі ідзе дзяржаўная палітыка беларусізацыі, скіраваная найперш на адраджэнне беларускай нацыянальнай культуры, беларускай навукі. Ствараецца інстытут беларускай культуры, працуе першы беларускі універсітэт. І трэба сказаць, што ў гэтай працы Купала і Колас прымаюць вельмі актыўны ўдзел. Напрыклад, все цудоўна ведаюць пра навуковую педагагічную дзейнасць Якуба Коласа, але да нядаўняга часу мала хто згадваў, што Янка Купала якраз у 20-е гады выступіў не толькі як паэт, як драматург, але яшчэ як навуковец, склаўшы слоўнік навуковай тэрміналогіі па літаратуразнаўстве і мастацтвазнаўстве. І гэта сапраўды было вялікім дасягненнем. Як успамінаюць дзеці Якуба Коласа, яны заўсёды чакалі прыходу Янкі Купалы, таму што Янка Купала ніколі не прыходзіў з пустымі рукамі. Ён заўсёды прыносіў ці канфеты, ці печыва, і паэтому дзеці яго вельмі чакалі. Хоць сваіх дзяцей у нашага паэта не было, але ён вельмі любіў дзяцей, і гэта дзеці Якуба Коласа горача адчувалі. Якуб Колас таксама ў гэты час вельмі часта прыходзіць у госці да Янкі Купалы. Яны вельмі любяць гуляць у шахматы і гуляюць вельмі часта. Але, як успамінаў сам Якуб Колас, Янка Купала гуляў у шахматы лепш. І паэтому Колас вельмі часта яму прайграваў, часта злаваўся, але да сур'ёзнай сваркі справа не даходзіла. Якуб Колас проста пачынаў маўчаць, і яны маглі ўвесь вечар прасядзець моўчкі. Але калі Якуб Колас адыходзіў дадому, то Янка Купала жартуючы мог сказаць: «Нам з табой сёння вельмі добра маўчалася». І Купала, і Колас, як творчыя асобы, яны былі людзьмі абсалютна рознымі. Яны былі рознымі па характары, рознымі па сваіх паводзінах, па сваіх звычках. Аднак, ведаеце, звычайна такія людзі, яны прыцягваюцца, бо ім цікава адзін з адным. І, мабыць, таму вось іх сяброўства цягнулася так доўга, і гэта было сапраўднае шчырае сяброўства. Калі апісаваць Янку Купалу як чалавека, то трэба сказаць, што чалавек ён быў вельмі цікавы. Ён любіў з густам апранацца, заўсёды выглядаў вельмі элегантна. Ён любіў модныя рэчы, ён добра разбіраўся ў далікатэсных стравах. Вось і Колас у сваіх успамінах апісываў Янку Купалу. Ён піша аб тым, што Купала ніколі не пускаўся ў расчыненыя размовы. Ён быў чалавекам, які не любіў шмат і многа размаўляць. Ён звычайна абмяжоўваўся трапнымі, аднак слушнымі заўвагамі. Аднак Колас зазначаў, што ў тоні яго гаворцы заўсёды можна было угледзець ноткі гумару ці жарту. Колас піша аб тым, што Купала ўвогуле не любіў дзяліцца сваімі перажываннямі, не любіў дзяліцца сваімі творчымі планамі. Ён быў чалавекам вельмі эмацыянальным і ўсё насіў у сабе. І таму вось гэтыя яго ўнутраныя пачуцці, перажыванні, яны выліваліся толькі ў яго творчасці. Калі расказваць пра Якуба Коласа, то гэта быў чалавек зусім іншы. Па паходжанню ён быў з простай сялянскай сям'і. Ён не любіў модна апранацца, ён апранаўся вельмі сціпла. Некаторыя людзі казалі, што можа трошкі і старамодны, выглядаў як вясковы
наставник. Ён быў чалавекам, які не любіў ніякіх модных рэчаў. Ён ніколі не насіў, напрыклад, наручныя гадзіннікі, заўсёды карыстаўся кішэннамі. Брыўся звычайнай брытвай, не карыстаўся бяспечным лязом. Ведаеце, у той час ужо папулярнымі былі аўтаручкі, аднак ён ніколі не карыстаўся аўтаручкамі, ён заўсёды пісаў пяром нумар 86 і карыстаўся чарнілами. Яны часта сустракались і абмяркоўвалі свае новыя творы і заўсёды сачылі за гэтымі творамі. А вось менавіта першынства свайго яны паміж сабой не абмяркоўвалі. Колас згадваў: «А хто першы? Лягчэй за ўсё тут паглыбіцца ў мудраванні, але карысці з іх намакавае зерня. Побольш бы у літаратуры спаборніцтваў было, без злосці, без падкусвання, без закасоўвання работы паплечніка». Аднойчы Янка Купала падараваў яму свой том вершаў. І, канешне, Колас пачаў чытаць, і яму вельмі спадабалася паэма Якуба Коласа «Курган». Яна засцілила ему всю працу, ён не мог працаваць, ён все чытаў яе, перачытваў, паўтараў радкі. І вось неяк вытрымаў да вечара і думаю, дай я зайду да Купалы, скажу, які гэта цудоўны, добры твор. Толькі ён сабраўся выходзіць з хаты, як да яго заходзіць Купала. Ён, канешне, вельмі здзівіўся. А Купала кажа: «Коласа, ты ведаеш, каласочак, вось узяў я пачытаць твайго Сымона музыку, хацеў там знайсці мае любімыя радкі ў адным з раздзелам. І ведаеш, прачытаў усю кнігу цалкам. І вось прыйшоў табе сказаць, які гэта цудоўны твор». А Колас паказаў яму на кіёчак і сказаў: «Ведаеш, Янка, з такім жа самымі думкамі я ішоў да цябе расказаць, які ў цябе добры твор». І мне здаецца, не ў характары Коласа, каб ён зайздросціў Купалі. Вот гэта не характар Коласа, ён любіў крышку быць у цяні. Ён не любіў гэта. Вот Якуб Колас напісаў: «Напэўна, частка Купалы ўзмацняла і маю, але не спрашымы, як малюе крытыка. Спеюць жа два яблыкі на адной галінцы. Растуць сутыч і не зрастаюцца. Злажыўшы разам напісанае адным і другім, паўнейшы вобраз роднага края ўяўляецца. Каб Бог мог, злучыў нас у цэласнасць, пэўна, громкі голас атрымаўся бы. І ніхто праз паборніцтва языком не малоў бы». Гэты год увогуле стаў для беларусаў, для Янкі Купалы, годам пераломным. У нетрах беларускага ГПУ выспела, як кажуць, светлая ідэя – сфарміраваць вялікі публічны палітычны працэс. Паколькі на самой справе ніякіх контррэвалюцыйных вялікіх арганізацый на той час на Беларусі не было, ну, як кажуць, бальшавікі не спыняліся перад цяжкасцямі, яны вырашылі гэты саюз проста выдумаць. Па гэтай справе было арыштавана больш за сотню самых выдатных дзеячоў нашай літаратуры, мастацтва, культуры, навукі, палітычных дзеячоў. Прызначылі і кіраўнікоў. Адным з іх павінен быў стаць менавіта Янка Купала. Першыя непрыемнасці, так бы сказаць, пачаліся для паэта яшчэ ў сакавіку таго ж года, як згадвалі яго блізкія. Менавіта ў гэты час малодшыя сёстры Леакадія і Марыя разам з сем'ямі былі раскулачаны. Дарэчы, менавіта сябар Якуб Колас, па сцверджанню знаёмых абодвух паэтаў, быў тым чалавекам, які дапамог Купалу гэтую цяжкую хвіліну, які наведаў старшыню СНК і ўжо на другі дзень распараджэнне аб высылцы родных Купалы за межы Беларусі было адменена.
Той час Колас вельмі хвалюецца за сваю сям'ю, і гэта было недарэмна. У сваіх успамінах ён нават піша аб тым, што некалькі гадоў спаў не распранаючыся. Чаму? Бо аднойчы да яго дома пад'ехаў чорны варанок, і Колас ужо падумаў, што гэта прыйшлі за ім. Аднак арыштавалі дзядзьку Сашу. Дзядзька Саша, гэта Александр Дмітрыевіч Каменскі, гэта родны брат жонкі Якуба Коласа Марыі Дмітрыевны, які на працягу многіх гадоў жыў у сям'і Якуба Коласа, як дзядзька Антось у сям'і Якуба Коласа. Гэта быў чалавек вельмі таленавіты, вельмі адукаваны, які вельмі любіў дзяцей Якуба Коласа. З ім было вельмі прыемна заўсёды пагаварыць. Вядома, што арыштавалі дзядзьку Сашу дзеля таго, каб выпіць з яго паказанні на Коласа. Аднак такіх паказанняў ён не даў, і яго асудзілі. Это людзі крыстальна чыстай душы, якія не задумваліся пра тое, што будзе з табой. Яны бачылі, што іх землякі, іх родзічы, іх сябры ў цяжкім стане. А яны могуць, таму што яны крышачку ўзвышаліся ўсё-такі над іншымі. Да іх крышку іншае было стаўленне, таму што яны былі народныя паэты. На жаль, у хуткім часе і сам Колас, і сам Купала становяцца непасрэдна аб'ектамі рэпрэсіўнай палітыкі. У адрозненні ад сяброў, знаёмых іх не арыштоўваюць, але пачынаюць даволі рэгулярна выклікаць на допыты. Апошняй кроплей у гэтым стане для Янкі Купалы 15 лістапада 1930 года. Яшчэ раз перад смерцю заяўляю, што я ні ў якай контррэвалюцыйнай арганізацыі не быў і не збіраўся быць. Ніколі не быў контррэвалюцыянерам і да контррэвалюцыі не імкнуўся. Быў толькі паэтам, які думаў аб шчасці Беларусі. Уміраю, прымаючы тое, што лепей смерць фізічная, чымся незаслужаная смерць палітычная. Відаць, такая доля паэтаў. Павесіўся Ясенін, застрэліўся Маяковскі, ну і мне туды за імі дарога. Праз 5 дзён ён прымае ракавое рашэнне. Ён спрабуе скончыць жыццё самагубствам. У пэўнай ступені, як сведчыць гісторыя, такое самагубства магло абараніць добрае імя чалавека, якога беспадстаўна абвінавачвалі, а таксама захаваць ад арышту і прысуду яго блізкіх, яго сям'ю. Магчыма, менавіта гэтае меркаванне кіравалі Янкам Купалам. Хутчэй за ўсё ён усведамляў, што калі яго ўсё ж такі выведуць на судовы працэс, то ён вымушаны будзе ўсё ж такі падпісаць усе прызнанні, якія яму прапануюць. Ужо 10 снежня, а Купала ў гэты час у цяжкім стане знаходзіцца на бальнічным ложку, напісаны адкрыты ліст, які праз некалькі дзён будзе надрукаваны на старонках «Звязды». У ім Купала фактычна падпіша адрачэнне ад сваіх колішніх пазіцый пра самабытную незалежную Беларусь. Больш таго, ён скажа, што ў наш савецкі час, калі пралетарыі, яны пераўтвараюць свет, увогуле праступна, злачынна казаць пра нейкую самабытнасць і надкласавасць. Янка Купала ніколі не мог чалавека падвясці і яму здрадзіць. І вось калі на пачатку 90-х гадоў былі адкрыты архівы КДБ, то ў пратаколах допыту Янкі Купалы не знайшлі ні аднаго абвінавачвання, каб Янка Купала некага абвінаваціў ці на некага напісаў данос. І, канешне, такое становішча не магло не паўплываць на адносіны паэтаў. Яны абмодва абмежаваны ў сваіх творчых магчымасцях. Яны не маюць права выказацца адкрыта, найперш таму, што акрамя ўласнага жыцця за імі стаяць іх сем'і. У Коласа трое сыноў, у Янкі Купалы яго малодшыя сёстры, многадзетныя сем'і, пляменнікі мал-маламені, усе яны нібыта заложнікі гэтай улады. Якуб Колас у сваім пакаянным лісце ён адмаўляецца ад сваіх шэдэраў «Новай зямлі» і «Сымона музыкі».
Это такий натиск, такий нажим ішов на Купалу і на Колоса, не глядячи на те, що їх не арештували. Хоч, як писалося у докладній Пономаренки, що їх прийшов давно час, прийшов їх арештувати, їх не арештовують, якби не кранають. І в той же час вони живуть під пресом. Це ж не життя було, коли Якуб Колос говорив Марії Дмитрівні жонці, це так само, це 30-ті роки, не 37-й рік, що ми забилися, коли ми сміялися. Люди, які вже побували у репресивному колі, чудово розуміли, що кожне неосторожне слово можна вивернути як завгодно, поставити у вину, зробити чоловіка винуватим невідомо у яких винах. Шпіоном, ну, любої розвідки, як кажуть, на вибір. Тим більше, що і Купала, і Колос виїжджали і за межі. Так Колос побував у Парижі, чому не французький шпіон? Купала побував у Германії, звісно, шпіон німецький. Ну, а той, що вони польські шпіони, це для тогочасних органів КДБ, як кажуть, не було навіть і проблемою. Вельми характерной прикметой часу з'являється, наприклад, ось такий зборник 12 песен на русской мове, сярод авторов якого и Купала, и Якуб Колос. Гэта был такі невялічкі твор, сумесны. Ён называўся, ну, прабачце, так называлі эпічныя паэмы ў старажытнасці. А нашай непабедзімай Красной Арміі, ее творцы и вдохновители в Великом Сталине, ее полководцы Клементе Ворошилова о героических подвигах и битвах, о мужестве сынов белорусской земли, ну и так далее, и так далее, и так далее. Улады, яны імкнуліся зрабіць их аднолькавымі. Мы стараемся, вот музейщик стараемся развеять гэты миф, их однольковости, их, как говорю, писал Колос с Парышу. Им давали одному машину, другому машину, одному народного, другому народного. Старались как бы уравновесить то, как не был ни один, ни другие покрыжены. Час Великой Отечественной войны и Купала, и Колос вымушены были покинуть Беларусь. Их первая встреча в этот период отбылась у Лявках, на даче Купала. 26 червня Колос с семьей с великими перешкодами добирается до Орши. Купала отправляет свою машину, как забрать Колоса у Лявки. Ночь с 26 на 27 семья Колоса провела у сябров, а раницей яны выехали у Калинин, сёння цвер, адтуль у Москву, а потым у Клязьму, да сваяков жонки Колоса. Праз два дні Ляўкі пакідае і Янка Купала з жонкай. Яны накіроўваюцца ў Москву, потым пераязджаюць у Клязьму да Колоса, дзе жывуць некаторы час. Неўзабаве Колос з сям'ёй накіроўваецца ў Ташкент, і сувязь паміж ім і Купалам фактычна перарываецца. Колоса непакоіць гэтая адсутнасць вестак ад сябра. Ён шукае з ім узнаўлення сувязі да таго ж. Петрусь Броўка, які піша Колосу, згадвае, што нібыта Янка Купала атрымаў ліст ад Юркі, сярэдняга сына Колоса, і нават абавязаўся пераслаць яго Колосу на адрас у Ташкенце. Канешне, занепакоены Колос, які нічога не ведае пра лёс свайго сярэдняга сына, чакае з нецярпеннем гэты ліст, чакае, ліста няма. Ні ліста ад Юркі, ні нейкага ліста ад Янкі Купалы. Ці ведаеш ты, што такое для бацькі і маці сын, асабліва ў такія часы? Не, Янка, ты гэтага не ведаеш. Ці ў цябе няма нармальнага чалавечага сэрца? Або ты паэт. Паэт жа, калі ён сапраўдны паэт, ёсць рэха чалавечых пачуццяў, а не чарапаха, схаваная ў свой тоўсты панцыр,
якая зрэдку высовывая голову, каб поглядеть, ці няма чым поживиться. Колькі ў гэты час Якуб Колас шукае свайго сына Юрку, прыкладна столькі ж ён шукае сувязі весткі пра Янку Купалу. Гэтыя імёны вось ідуць побач з ліста ў ліст. І гэта сведчыць, што паміж імі сапраўды былі вельмі цесныя ўзаемаадносіны. А сапраўднае пацверджанне вось гэтага сяброўства стала і тое, як успрыняў Колас вестку аб смерці паэта. Дарэчы, так супала, што менавіта 28 чэрвеня 42 года днём смерці Янкі Купалы датаваны адзін з лістоў Якуба Коласа, у якім ён паведамляе пра свой намер накіравацца ў Маскву, дзе, як ён піша, можна будзе ўбачыць Янку Купалу. І калі да яго даходзіць вестка пра смерць, то ў лісце ён кажа: «Вестка аб яго смерці вострым ножом прайшла па маім сэрцы. Я пісаў аб гэтым журботным здарэнні і не бачыў ні літараў, ні паперы за слязамі. Мне і зараз цяжка, вельмі цяжка». І калі ён прыехаў пасля вайны ў Мінск, ён пайшоў паглядзець на сядзібу сваю, дзе ўсё было спалена, і на сядзібу Янкі Купалы. Там было ўсё спалена, акрамя таполі. Каля Купалавай пасады упёрся тополь у вароты. І думаў Янка, як даць рады, каб не было яму згрызотаў. Пад тапалёвою паветкай ляжалі градкі, зялі ружы. Расціў на клумбах Янка кветкі, пісняр наш дбалы і дасужны. А тополь грузны і гузасты, і жыць яму, як бачна, мала. Яму давно ўжо гадоў заста, так разважаў з сабой Купала. І страх чамусьці браў паэта, што вецер дрэва ў сад паваліць, і будзе кветкам песня спета у шуме громе смертнай хвалі. Іх лёсы склаліся па-рознаму, і розніца паміж імі не ў колькасці пражытых гадоў, а ў творчым метадзе і грамадзянскім выбары. Янка Купала і Якуб Колас распавядаюць пра вечныя загадкі быцця, пра жыццё і смерць, пра каханне і ненавісць, пра расчараванне і надзеі чалавека. А такія тэмы не старэюць. Колас і Купала сваімі творамі паднялі беларускую літаратуру на сусветны ўзровень, паказаўшы незвычайную сілу беларускага слова. Іх імёны назаўжды побач з намі, і беларусы заўсёды будуць мець патрэбу ў багатай і таленавітай спадчыні па-сапраўднаму народных паэтаў.